Вітаем, шановное господарство, с вами «Раніца з Белсатом», у студыі Кацярына Раецкая і Дзеніс Дудзінскі. 6 верасня на календары трошки сумна, бо лета скончылася, але восень таксама можа быць чароўнай. Вельмі хутка прыйдзе час мяккіх пледаў, каляровага лісця, гарачай гарбаты, усё як нехта любіць. А яшчэ восень – гэта пачатак нашага энергічнага сацыяльнага жыцця. Вакацыі мінулі, дачны сезон адыходзіць, нас чакаюць праца, урэшце рэшт, і шмат каго школа. Вось гэта ўсё будзе сёння тэмамі для ранішніх размоваў. Беларуская школа. Працуе па-новаму ці вяртаецца да савецкага часу? Што змянілася і што пра гэта думаюць бацькі? Прапаганда ў класе, недарэчная фармальнасць і сапраўдная небяспека. Падарожжа па сумеснай польскай і беларускай гісторыі, новы сезон са знаёмымі вядоўцамі. Спякота ў Японіі, незвычайны фестываль у Нідерландах. Паслухаем навіны з усяго свету. Пра гучныя скандалы ў дэм-сілах пагаворым з Алексеем Леончыкам. І наше пытаннічка на сёння, як жа без яго? Пішыце нам сёння пра ваш улюбёны занятак восенню. Ці падабаецца вам шамацець лісцем пад нагамі? Ці супакойвае вас грыбное паляванне? Ці, мабыць, патрабуе ад вас жонка фатаграваць яе увесь час у розных позах, у розных фарматах, у розных стылях? Гэта пра лісце, гэта восеньскі фотосет. Можна распальваць вогнішча, хадзіць на шпацыр. Ну, вы зразумелі, восень ўсё ж такі яна утульная. Пішыце, што варта любіць восенню і што любіце асабіста вы. А можа, вы любіце верасень за тое, што дзеці нарэшце пайшлі ў школу? Чуў, што так яно насамрэч і бывае, але што адбываецца ў школе? Чым яна сустрэла дзяцей сёлета? Давайце паспрабуем разабрацца разам. Сёлета ў Беларусі за парты селі больш за 1 мільён дзяцей. Яны будуць вучыцца ў больш як 2600 школах, а распачалі навучальны год па традыцыі з ідэалагічнай апрацоўкі. Гэтак на першым уроку дзеці пісалі лісты акцябратам, піянерам і камсамольцам 2075 года, у якіх распавядалі пра дасягненні сучаснай Беларусі, сярод якіх пяцігодка якасці, год добраўпарадкавання, а таксама харчовая бяспека. Ну, маўляў, таму што ў беларусаў не тое, што ў астатніх ёсць хлеб, соль, малако і рапс, а таксама шакаладка «Прэзідэнт эксклюзіў». 1 верасня змянілася і школьная праграма. Адна з асноўных навінак – дадатковы урок фізкультуры. Цяпер іх будзе 3 замест 2. Адзін з іх гульнявы, без нарматываў. На вялікі жаль, школа ў Беларусі працягне і надалей мілітарызавацца. У ёй усё больш ідэалогіі выхавання патрыятызму і падрыхтоўкі да вайны. Для 10-х класаў уводзяцца абавязковы вучэбна-палявыя зборы цягам 10 дзён. У іх будзе ўваходзіць тактычная, фізічная, вайскова-медычная падрыхтоўка ды іншая ваеншчына. Акрамя таго, у школах існуе шэраг факультатываў вайсковай скіраванасці, аснова кіравання дронамі, вайсковы пераклад, падставы духоўна-маральнай культуры і патрыятызму. З 1 верасня ў школах таксама абмежавалі выкарыстанне мабільных тэлефонаў. Для гэтага стварылі адмысловыя месцы захоўвання. Патэлефанаваць можна толькі з дазволу прадстаўніка школы ў выпадку неабходнасці аператыўна звязацца з бацькамі. Настаўнікам таксама забаранілі карыстацца мабільнымі падчас адукацыйнага працэсу, акрамя экстранных выпадкаў. Змены закранулі і бацькоў. Каб патрапіць ва ўнутр школы, бацькам трэба будзе паказаць пашпарт, а таксама зарэгістравацца ў ахоўніка або вартаўніка і пазначыць мэту візіту. Вось ад школьных навінаў нечым такім вельмі знаёмым дыхнула ўспаміны, як кажуць, разблакаваны. Удзельнічаў я. Я ў школе заўсёды удзельнічаў у палітінфармацыі. Вот таўраваў гэтую амерыканскую ваеншчыну. Самосаўскія банды адыходзяць, Нікарагуа. ЦРУ супраць СССР. Бок рос нармалёвым, а пасля нешта здарылася. Зразумела. Ну, мы ўсе гэта праходзілі, і пра гэта варта пагаварыць, таму сустракаем госцю, журналістку, галоўную рэдактарку Медыа IQ Надзею Белахвосцік. Вітаем. Надзея, вітаем. Вось напярэдадні 1 верасня у вас разам з медыаэкспертам Паўлюком Быкоўскім выйшаў падкаст пад назвай
напутствие школьникам из 70-х. Мы узнали, что говорят на линейке. До речі, вельмі раім вам паслухаць, знайсці і паслухаць гэты падкаст. А нам вельмі хочацца спытацца, якое дачыненне школьнікі 70-х маюць да нашай сённяшняй рэчаіснасці, да сучасных школьнікаў? Ну, напэўна, на погляд ідэолагаў, нашых прапагандыстаў і тых чыноўнікаў, які займаюцца адукацыяй, гэта такі ідэал. Так? Напэўна, яны ўсё яшчэ ностальгіруюць па тых часах і хацелі б, каб нашы дзеці таксама, не засталіся там, бо яны ўжо ў 21 стагоддзі жывуць, каб яны там тэлепартаваліся там, дзе было ўсё зразумела, ўсё ясна, і былі адказы на ўсе пытанні. І ўсе нібыта былі роўныя, але ж толькі з-за таго, што не было магчымасцяў. Гэта, ведаеце, такое штучны інтэлект і піянеры. Ці там, выглядае вось так. Ці можам мы правесці зараз вось гэтае ці падабенства, ці адрозненне таго, што было з прапагандай у тых жа 70-х ці ў Савецкім Саюзе, і тое, што ёсць зараз, і ці спрацуе яно на новых дзетак гэтых? Мне здаецца, тады яна была больш прафесійная, больш таленавітая, і было нешта такое, я як Дзеніс, я таксама вельмі ганарылася, калі мне уступіла я ў акцябраты, потым піянеры. Гэтыя каштоўнасці, яны нейкім чынам натуральна да нас прыходзілі. Зараз гэта ўсё так не трохі, а вельмі натужна, вельмі штучна, таму што яно не адпавядае часу. Але тое, што аб'яднае, чаму яны так чапляюцца за тое, так? Мне здаецца, галоўнае, што яны хочуць, каб, як і ў тыя гады, нам казалі, што ты-то сам нішто. Ты такі вінцік, так? А ёсць дзяржава. Дзяржава. Ёсць дзяржава, так? Яна ўсё ведае. Яна ведае, аб чым цябе думаць, марыць. Не трэба нічым цікавіцца. Всё ясна. Ты жывеш у самай найлепшай краіне ў свеце. Так, Дзеніс? Так. Зараз так было. Зараз тое самае. Але мы ведаем, чым гэта скончылася, так? Чым скончыўся Савецкі Саюз. І што важна нам? Нам важна, каб дзеці нашы раслі асобамі. Так? Каб яны маглі самі думаць, самі аналізаваць, каб крытычна мысліць маглі, каб маглі прымаць рашэнні. Адказваць за свае рашэнні, за свае ўчынкі. І адказваць. Гэтага нічога няма ў школе. Гэтага проста няма, гэта забаронена. Калі ў Савецкім Саюзе ты казаў «я за мір», ты маладзец. Калі зараз у Беларусі ты скажаш «я за мір», 15 сотняў мінімум. Гэта пачакай яшчэ, гэта дарасці трэба. Пры тым, што афіцыяльна гэта гучыць так, што Беларусь мірная дзяржава. Незалежная, мірная, спакойная і працвітаючая, як кажуць па-расейску. А падкажыце, вось у мяне пытанне, я гляджу, напрыклад, вось Дзеніс, усё гэта слухаў, усіх абвінавачваў, усе гэты запад калектыўны яму... Таўраваў амерыканскую ваеншчыну. У вас таксама, я так разумею, гэта прапаганда была. Нават у мяне, мне казалі, што там БЧБ гэта дрэнна, мы там где хто перамог, хто наш вораг, але нібыта выраслі якія нармалёвымі людзьмі. Адносна нармалёвымі людзьмі. То бок мы па сабе лічым, што на нас ціснулі гэтай прапаганды, але не спрацавала. Не спрацавала. А ці спрацуе гэта вось на гэтых новых дзетак? Бо нібыта яны працуюць, неяк так ціснуць добра на іх. Хто сказаў, што не спрацавала? Я не лічу, напрыклад, НАТО амерыканскай ваеншчына, якую трэба знішчыць. Але яно ж працуе трошкі так іначай. Ніколі не шукалі нейкіх падыходаў, каб вырашыць нейкае пытанне там у нейкім выканкаме. Так, зразумела. Ніколі не прамаўчалі там, дзе трэба было нешта сказаць і адстаяць сваю пазіцыю. Маўчаў. Гэта яно. Гэта яно самае. То бок савецкае выхаванне увогуле. Канешне. Гэта інтэграцыя, она же не для таго, каб ты казаў, там, Савецкі Саюз, Рэспубліка Беларусь, самая лепшая, она же не для гэтага. Яно ж каб твою волю паменшыць, каб ты стаў тым самым вінцікам, каб ты не сумняваўся ні ў чым. Гэта ж яно ж для гэтага.
а не для таго, каб ты гэтыя лозунгі Учора беларуская прапаганда выдала, як гэта, дзяржава заўсёды мае рацыю, што бы яна не зрабіла. Ну так. Вось такі слоган, так. Дзяржава заўсёды мае рацыю. Вось яно. Ты не маеш дачынення ні да чога, ні да кого. Так. Але ж дзяржава заўсёды мае рацыю. Так. Што бы не адбылося. Ну і зараз гэтыя людзі, хто плача, какую краіну развалілі? Хто гэта? Гэта ахвяры той самай індактрынацыі савецкай. Хто кажа, а ў нас заводы працуюць? Хаця мы ведаем, як яны працуюць. І гэтак далей. Гэта чыстенька у нас, і самае лепшае марозіва. І нема вайны. Не марозіва, а пра марозіва кажуць тыя, хто яго ніколі не еў. І таксама на іх гэта паўздзейнічала праз пакаленне. То бок гэта ўсё ж такі працуе. І яны над гэтым, нашы прапагандысты, навукоўцы ў сферы прапаганды, яны распрацоўваюць такія праграмы, якія напісаныя, ўжо гэта метадычка, як любімае слова прапагандыстаў. Мы можам паглядзець нават такія, я пачытала яе, там ёсць смешныя пытанні, там нават па-расейску. Какие традиции поддерживает БРСМ, которые перешли нам от пионеров? Или что бы вы ответили пионерам прошлого? Вось якія слова там ёсць, пра што трэба казаць. І самае, гэта такая метадычка, слоў, якое яны прапануюць дзецям, на што арыентавацца. То есть дзеці ў 25-м годзе, так, у верасні 25-го года, яны... Трудовой подвиг народа. Стройатряд. Стройатряд, і недзе тут былі ударныя стройкі. Сямейныя каштоўнасці, камсамол. Вось яно. Год благоустройства. Ну, вось яно ўсё ёсць. Вялікая пабеда. Нармалёвыя, там, у мяне не выклікае нічога, там, родзіна, традыцыі, сямейныя ценнасці, трудовой подвиг народа. Ну, гэта Савецкі Саюз. Гэта менавіта Савецкі Саюз. Вось гэта ўсё. Мабыць, прабач, мабыць, нават не Савецкі Саюз, а той самы Савок. Савецкі Саюз гэта адно, а давайте казаць, гэта Савок. Вось. Можа і так. Ну вось, калі яны гэта ўсё робяць, яны робяць гэта гадамі, гэта не зараз пачалося, гэта было і пры мне, ёсць цэлая праграма, як у гэтай, як кажуць, абстаноўцы нейкай такой торжественнай абстановкі напісана, там гэта ўсё рабіць. Ці кранае яно сэрца, ці дзеці прыходзяць дамой і кажуць, мама, давай вось наш дзяржаўны чырвона-зялёны сцяг, ці давай там партрэт Александра Григорыч, ці яно спрацуе вось на бытавым узроўні? Так? Яно спрацуе. Ёсць даследаванне Колумбійскага універсітэта. Яны праводзілі яго на працягу 20 гадоў. Першае было апублікавана... гэтае пытанне было праведзена ў 96-м і потым 2016-м. Яны даследавалі немцаў. Тэма была антысемітызм, але гэта ўсё роўна та самая індактрынацыя. І аказалася, што тыя людзі, якім на пачатку вайны, там 39-й год, было менш за 10 гадоў, яны на ўсё жыццё засталіся гэтымі афярамі. Гэта не выкрэсліцца, таму што гэта ўзроставая псіхалогія, пра гэта часта кажуць вядомыя педагогі, што да 7-8 гадоў ахвяры, прабач, то бок, яны вераць у тое, што ім кажуць. Ахвяры, псіхалагічныя ахвяры. Так. Мы маем на ўвазе. Ахвяры індактрынацыі. Так, людзі, у якіх пакапаліся ў мазгах і нешта там наладзілі. Таму што дзіця да 7-8 гадоў, ён фізіялагічна не можа думаць, што дарослы можа яму схлусіць. Он просто гэта ўсё спрымае. І калі мы кажам, добра, а дома мы будзем казаць, як ёсць, гэта таксама не выйсце. Бо калі дзіця давярае бацькам, бацькі яго адвялі ў гэтую школу, яны ж яго адвялі, а потым яму кажуць, не, там Наталья Ивановна нешта цябе не тое кажа. Гэта можа нашкодзіць нават. А як тады быць? То першае, што кажуць, забірайце дзіця з гэтай школы і ведзіце ў нармалёвы. Выбачайце, няма такой магчымасці ў Беларусі. Ёсць, я думаю, ёсць нейкія школы, у якіх людзі нармалёвыя настаўнікі, але,
уся краіна Ну, туды у гэтым наша трагедыя, таму што ў Расіі, напрыклад, можна на хатнюю адукацыю такую забраць ребёнка, і гэта робяць тысячы людзей. У Беларусі гэтай магчымасці няма, і гэта трагічная насамрэч сітуацыя, і не ведаю, якое выйсце. Ну, сапраўды, таму што потым яны становяцца падлеткамі, падлетак як бы кажа, не, я не веру ні во што, гэта все, што вы мне кажаце, гэта не так, я сам мушу праверыць. Ну, праверыць гэта, ну, усімі сродкамі, якія ёсць. І што ён бачыць у Беларусі зараз, падлетак, так? Поле інфармацыйнае зачышчана, так? Медыа незалежных няма, ніякіх культурніцкіх, ніякіх інстытуцый няма. Ён бачыць, ну так, усё, што яму казалі. Іншыя сваякі таксама кажуць, ну, напрыклад, там бабуля, дзедуля кажуць, так, вось добрая краіна, твои сябры кажуць, якія былі ў гэтым класе, так, вось пойдзем на хакей, гэта ж так патрыятычна. Так. А бацькі, якія, ну, напрыклад, ёсць бацькі, якія зараз там жывуць у сітуацыі такой страха, так, таму што ціснуць рэпрэсіі і ўсё. А для іх дзяцей гэта сітуацыя нармальная. Гэта іх нармальнасць. Так, на жаль. Напрыканцы, паглядзіце на мяне, я вынік савецкай прапаганды. Першы верш на беларускай мове, які я напісаў, быў такі. Першы ці другі клас, калі падручнік пра Леска быў такі яшчэ. Чырвоны сцяг гарыць над Крамлём, радзіму мы нашу кахаем, і з ёй ва ўсе подвігі мы ідём, і з радасцю за яе паміраем. Дзяніска Дудзінскі 7 гадкоў. Барані багіня. Дзякуй вялікі. Калі я казала, што мы выраслі нармалёвымі, я, шаноўнае гаспадарства, памылялася. Таму будзем разбірацца далей. Дзякуй за вашу працу, але я так разумею, гэта шлях, па якім мы будзем ісці разам, шукаць гэта выйсце, калі знойдзем. Калі не знойдзем, то... Ну, мы спрабуем гэтыя трыгеры знаходзіць і паказваць людзям, каб яны маглі, ну, самі... Хаця б дарослым для асабістай працы. З намі была журналістка і галоўны рэдактаркі медыа IQ Надзея Белахвосцік. Дзякуй вялікі. І зараз, каб трохі, мабыць, збіць гэты сумны настрой, прапаную нешта накшталт уроку сапраўднай беларускай гісторыі. Гісторыя гэтая пачалася ў адзін сонечны варшаўскі дзень, што ўжо само па сабе падзея. Дзесьці пад 800 з гакам год пасля нараджэння князя Міндоўга і дакладна праз 926 год пасля пачатку першага крыжовага пахода. Витя, здоров. Здоров. Горит что? 7 ранку. Витя, мы неправильно живем. Я правильно. Заваривай каву, у меня есть план. Виктор, я вось зразумел, что белорусам не хапае масштабу мыслення. О. Я думал, что грошей на ипотеку. Это таксама, але ў першую чаргу масштабу мыслення. Я вось нядаўна адкапаў сваю старую кніжку з дзяцінства. Называецца «100 адказаў і пытанняў па гісторыі Беларусі». І ведаеш што? Что? Там тыя ж самыя сюжэты, тыя ж самыя героі, якія мы расказваем у вусах Скарыны. Ток атрымліваецца, што мы 30 гадоў ходзім па кругу. Расказваем тое ж самае, паказваем тое ж самае. І гэта праблема. Трэба неяк пашыраць гарызонты. Что ты хотел? Такая наша гісторыя. І мы цяпер у Польшчы. Ну, што зробіш? Ну і вось гэта якраз для нас магчымасць пашырыць гарызонты. Што, ты хочаш расказваць беларусам пра польскую гісторыю? Дык гэта ж няправільна. І што людзі скажуць? Людзі скажуць. Ну, па-першае, процьма людзей пераехала ў Польшчу. І было б неблага беларусам ведаць пра гісторыю краіны, дзе яны жывуць. Это раз. А па-другое, ведаеш, мы са сваёй этой нацыянальнай гісторыі забыліся, што на самой-то справе гісторыя яна не мае меж. Яна перасякаецца нейкімі сюжэтамі, узаемасувязямі ў самых розных кавалачках свету, у тым ліку ў Польшчы. І таму, Віктор, я думаю, што ў нас ёсць місія паказаць беларусам, як гэта працуе, расказаць пра гісторыю Польшчы, а ў ёй пашукаць цікавыя сюжэты з гісторыі Беларусі. Што ты пра гэта думаешь? Неважно, что ты про это думаешь, сбирайся. Едем у Гнезна. Это наш первый пункт. Зефирку возьму. О, моя апошняя беларуская. У Гнезна? Дык гэта ж так далёка, пад нямецкую мяжу ажно.
Что там есть про белорусскую историю? Витя, апранай свае лахманы і паехалі. Гнезна – гэта месца, адкуль пачалася гісторыя Польшчы. І там шмат чого цікавых захавалася. Ужо толькі дзеля гэтага варта з'ездзіць паглядзець. Это па-першае. Ну, а па-другое, там ёсць цікавыя перасячэнні з гісторыі нашага рэгіёна і прям з гісторыі Беларусі. І перасячэнні гэтыя вядуць да князя Баляслава Храбрага. Чуў пра такога? Ну, нешта чуў троху адным вухам, але ці мог? Можна я храбра застануся дома? Нельга, Віктор, нельга. Людзі чакаюць ад нас выканання місіі і новых серый. Ох, нешта я не ўпэўнены. Менавіта таму нам і трэба да Баляслава Храбрага, храбрасці набрацца. Паехалі. Чакай, а котоў бяром? Хай яны пасядзяць дома. Ну, хай сядзяць. Гэта быў сармацкі вуз, новы праект тэлеканалу «Белсат», захапляльнае падарожжа праз агульную гісторыю Польшчы і Беларусі. Цімоха Кудовіч і Віктор Шукіловіч пакажуць вам замкі, палі бітваў і старадаўнія гарадзішчы. Праграма будзе выходзіць на тэлеканале «Белсат» у панядзелкі на тэлевізары, у смарт-ТВ можаце глядзець. Гэта будзе вельмі цікава, таму глядзець трэба на вялікім экране. А калі вы прапусціце эфіры, таксама шукайце сармацкі вуз на ютуб-канале «Белсат». Гістары ён таксама у смарт-ТВ, як вы зразумелі. Так? Это так працуе? Я нешта придумала. Андруша, а что ты принес? Что ты знаешь? А я вам распавяду про тое, што было самым папулярным у сацыяльных сетках цягам гэтага тыдня. І, безумоўна, галоўная тэма тыдня першага тыдня верасня гэта... 1 верасня. 1 верасня і агулам школа. Так, пра гэта і пагаворым. Найбольш праблемнай выявілася забарона карыстання мабільнымі тэлефонамі школьнікамі. Ну, нават калі ў нас часам бывае адабраць тэлефон, ці ён сеў па дарозе з працы дадому, ты не ведаеш сябе чым заняць. А цяпер у дзяцей, у яшчэ менш псіхалагічна ўстойлівых людзей адабралі гэтыя тэлефоны. І вось давайце паглядзім, чым яны займаюцца, а чым яны толькі не займаюцца. Увага на экран. О, сканворды! Сканворды, старыя добрыя сканворды. І падручнікі, і падручнікі запрацавалі. Дарэчы, я вам скажу, што калі я хадзіў у школу у Савецкім Саюзе, у нас тады ніхто ніколі не адбіраў мабільныя тэлефоны. Ні разу такога не было. Кажа, што было кепска пры Брежневе. Пры Брежневе. А што вы бралі з сабой? Там кубік, рубік, шашкі, квадратик, шмадратик. Этот... Ножичек? Выкидной? Крутится такая. Не, были... Спиннер, я просто не... Не, спишь, что ты. Гляди на яго. Плювачки. Были. Где такие продают? З паперы робіш і Не, ручки. з ручек. Троллинг не атрымаўся. Ідзем Так, далей. Ёсць яшчэ адна важная тэма. Лета мінула і надышла восень, змена пору года. Але надвор'е такое ж самае цяпер у восень, як і ўлетку. То бок дажджы, ветер, бура і гэтак далей. Нічога амаль не памянялася. Відавочцы расказвалі, што разам з залевай назіралі моцны ветер і дождж. Стыхія пачала бушаваць днём, гэта все было падгародняй. Стала так цёмна, быццам ужо надышоў глыбокі вечар, і вось так прывітала надвор'е жыхароў Гарадзеншчыны з пачаткам верасня. Глядзім і радуемся, што хаця б не потоп ужо. Это просто жесть. Сейчас повыбивает просто окна. Это просто кошмар. Это нейкая гародзінская аномалія. Гэта, калі ён расказваў гэта, і мгла знайшла на горад, і пракуратар убачыў, ты так вельмі... Ну, бывае. Ну, вельмі што цёмна рабіць? Такое зараз надвор'е. Навеяна просто самім надвор'ем. І яшчэ пра прыроду цяпер ідзем на Браслаўшчыну. Там змаглі ўбачыць паўночнае ззянне. Даволі рэдкая з'ява. Праз магутную магнітную буру, выкліканую выбліскам вялікім на сонцы, палярнае ззянне змаглі пабачыць у нашых шыротах у Віцебскай вобласці. Там Браслаўшчына, Мёры, Паставы, Шаркаўшчына. І вось такую прыгажосць зняў адзін з карыстальнікаў сеціва і выклаў у TikTok. Паглядзіце на таймлапсе, там больш за 1100 здымкаў цягам 2 гадзінаў.
Вось такая прыгажосць ёсць яшчэ ў нас Ось менавіта ось так было набрасло? Менавіта так было, але это таймлапс 2-гадзінны А, і складзены ў 40 секундаў вот такая вось А ён мне казаў, што толькі ў Нарыльску можна ўбачыць. А глядзі, трэба было Я про Ісландыю казаў табе. Паехалі ў Ісландыю, ў Нарвегію. Тут ёсць такая акалічнасць, што трэба, каб было, па-першае, адсутнасць воблакаў. Так. І І яшчэ 1000 іншых фактараў, которые ідуць далей. Зразумела. Зразумела. А акурат над гарадамі это складана, а на Браслаўшчыне... Ну, пішыце, вось, калі вы бачылі, пішыце. І зусім хутка мы чакаем вашых каментараў. Андрэй усё збіраць будзе. Нагадваю, за што можна любіць верасень ці іншы месяц восені. Пішыце свае гэтыя пледы, гарбаткі, што яшчэ? За што менавіта вы любіце восень? Вось так вот. А мы будзем збіраць ідэі, бо я не люблю восень. Вось такая. І калі у вас ёсць што сказаць пра школьную прапаганду, як яно зараз адбываецца ў школе, таксама ўсё нам пішыце. Мы ўсё гэта чытаем, і Андрэй будзе ўсё гэта агучваць. І, зразумела, памятайце пра сваю бяспеку. І калі вы не ў Беларусі, чакаем ад вас лайкаў і подписок. Не злите деда мне тут. Добра, идем далее. Ну, трэба было укинуть мышу в Ютубе. Ставьте лайки, подписывайтесь. Идем далее. Поглядим, что там у Японии экстремальная спякота. Давайте побачим, что робится у их там. У канцы лета ў Японію вярнулася экстрэмальная спёка. Дзённы максімум зафіксавалі ў горадзе Куана, прэфектуры Міі. Там слупок тэрмометра падняўся да плюс 40,5 градусаў. Не менш горача было ў цэнтральным Токіа, Кіёта, Нагоі ды іншых японскіх гарадах. 3 апошнія месяцы спёка 40 градусаў трымалася ў Японіі мінімум 9 дзён, што зрабіла гэтае лета самым гарачым за ўсю гісторыю назіранняў. Занадта горача, проста вар'яцтва. Такое адчуванне, што самае лета. Каб не атрымаць цеплавыя ўдары, не зрабіцца ахвярамі спякотнага надвор'я, мясцовым жыхарам раяць піць шмат вадкасці, не выходзіць вонкі без неабходнасці і карыстацца кандыцыянерамі. Не баяцца новых тэхналогіяў, а ўмець імі разумна карыстацца. У Паўночнай Македоніі ў школьную праграму ўвялі новы прадмет. Вучні малодшых класаў будуць вывучаць штучны розум. Такім чынам мясцовыя ўлады спрабуюць зрабіць паўночна-македонскія школы больш прывабнымі і запатрабаванымі. Апошнія гады краіна перажывае дэмаграфічны крызіс у звязку з эміграцыяй сем'яў у Швейцарыю і Нямецчыну. На думку чыноўнікаў, мадэрнізацыя школаў і сістэма адукацыі можа запаволіць гэты працэс. Акрамя прадмета пра штучны інтэлект у вучняў з'явяцца электронныя дзённікі, новыя падручнікі і шэраг іншых прэферэнцыяў. Мы падалі кнігі і палепшылі інфраструктуру там, дзе гэта найбольш неабходна. Спартовыя залы, а таксама укаранілі новыя сучасныя тэхналогіі для лепшых стасункаў з сябрамі з іншых краінаў. 2%. Менавіта столькі рудых людзей існуе ў свеце. У звычайным жыцці яны меншасць, але раз на год у невялікім нідэрландскім горадзе Тылбюргесе наадварот. Адчуць сябе выключнымі тут хутчэй могуць бландзіны і брюнеты. Дзякуючы фестывалю Red Hat Days, што апошняя летняя выходная збірае ўладальнікаў вогненных валасоў з усяго свету. Спачатку мне здалося трохі дзіўным, так шмат людзей адразу. Звычайна не ўбачыш столькі рудых, але, па-мойму, гэта сапраўды выдатна. Столькі людзей тут разам. Просто цудоўна. Сёлета на унікальны фестываль прыехалі больш за 1000 асобаў з 80 краінаў, у тым ліку ЗША, Аўстраліі і Еўропы. Тут для іх арганізоўваюць майстар-класы догляду скуры і валасоў, а таксама вучаць макіяжу, што падыходзяць да іхнага колеравага тыпу. Апроч таго, наведнікі могуць узяць удзел у фотасесіях, спартовых і музычных імпрэзах, а таксама атрымаць асалоду ў кампаніі адно аднаго. Я адчуваю сябе вельмі адзінокім у школе, але тут усё вельмі добра. Все такія прыгожыя, і мне падабаецца колер валасоў. Я проста вельмі радая быць тут. Прыемна дазнавацца цікавосткі з усяго свету, але рэчаіснасць наша беларуская бывае даволі сумнай. Апошні час у дэмакратычнай супольнасці выбухнуў шэраг гучных скандалаў, звязаных з харасментам і непажаданымі паводзінамі. Мы не маглі, зразумела, абысці ўвагай гэтую навіну. Ну, не толькі з гэтым знікаюць людзі, куды яны з'язджаюць і іх забіраюць, мы таксама абмяркуем. І абмяркоўваць гэтыя тэмы мы будзем з Алексеем Левончыкам, чалавекам, які ў Фейсбуке нарабіў ужо шмат усялякіх пастоў, вынікаў, дыскусіяў. Гэта ён. Вітаем, Андрэй.
Чаму, адкажы, калі ласка, менавіта цяпер, менавіта зараз такія атакі на Паўла Латушку, ну і астатніх прадстаўнікоў дэмакратычных бакоў. Што адбываецца? Гэта якая-то мэтанакіраваная атака ідзе? Ну, у мяне ёсць дзве тэорыі. Першая тэорыя – гэта тое, што ў Беларусі ўнутры ўсё зачысцілі, трэба зараз ужо зачысціць і тое, што за мяжой, а тое, што за мяжой Лукашенко рэальна ўспрымае як небяспеку, мяркуючы па шматлікіх выказваннях і дзеяннях і крымінальных справах супраць тых людзей, які бяруць там удзел у акцыях і гэтак далей. То бок дыяспара яго цікавіць. Ну і другое, гэта, магчыма, зноў-такі зачыстка поля на фоне, так сказаць, нейкіх рухаў Трампа і падрыхтоўкі Лукашенка, як ён у сябе ў галаве думае, вяртання да працэсу сядзення між двух крэслаў, такому яму зручнаму і вядомаму да 2020 года, дзе ён мог там лавіраваць. Ось, а зараз ён ужо не манапаліст на гэтым поле ў камунікацыі з Захадам, таму яму трохі некамфортна. Гэта моя тэорыя. Ну, гэта такі дзіўны выбар шляхоў, па якім яны ідуць. Мне падаецца, ну, яны ўзялі харасмент, бо гэта быў кейс, напрыклад, там, са Стрыжаком, з гэтымі дыкпікамі, яны зразумелі, што грамадства з-за гэтага такое на нерве, таму яны вырашылі ціснуць праз гэтую Вольгу Карпушонак. Дарэчы, самае свежае. Вольга Карпушонак, актывістка, юрыстка, членкіня Каардынацыйнай рады таксама, яна абвінаваціла Паўла Латушку ў харасменце. Ці дзейнічае яна сама пад ціскам, ці, мабыць, ёсць, я бачыла каментары, што такое і магло здарыцца. Вось як нам гэты кейс, як журналістам, як актывістам, як часткі беларускай супольнасці разглядаць? Андрей. Вось, Андрей, заві Андрэя, добра. Алексея таксама пазаві. Гэта тое, чаго я чакала ўсё жыццё. Ведаеце? Ось гэта тое, што я... Так а што там за гісторыя такая? Што там на сувязі? Ўсё, ёсць. Дай сказаць, я ўсё жыццё чакала. Тэхнічная паўза, а зараз мы ўжо на сувязі з нашым спецыяльным карэспандэнтам. Алексей Лівончык зноў з намі. Што там Карпушонак? Я так зразумеў, я у вас завісу вельмі прикольным выразам твара. Мае калегі любяць рабіць скриншоты, калі я так завісаю, потым мне іх прысылаюць. Окей, вяртаючыся да Карпушонак, яна хоча, ну, па-першае, чаму харасмент? Таму што харасментам вельмі лёгка выбіць чалавека з публічнага поля. Вельмі часта, калі ёсць доказы, ці чалавек сам прызнаецца, вот як Андрей сам прызнаўся, узнікае просто такі онлайн-шытсторм, які робіць вяртанне ў гэтае публічнае поле, там, ну, трохі складана. Гэта можна, але гэта складана, да? Вот. І таму я думаю, што Гыбуха, паглядзеўшы на вось гэта, на тое, што адбылося з Андрэем, подумала, што я опять же, на 90%, ну, пакіну 10% на сумнёвы, на 90% я ўпэўнены, што яна, то есть Вольга, яна дзейнічае пад ціскам, што гэта не яе словы, ось, але я думаю, што гэты метад быў абраны такім, што калі ўдасца ўмазаць, то гэта выб'е Латушку з поля, і Латушка, ну, там уже ніколі не з'явіцца, -1 цудоўна. Потым можна там з Ціхановскім, можна, кажучи, будзе заняцца, нарыць на неё что-то. Типа спрабаваць выдумаць что-то, да? Вось. У выпадку з Латушкам гэта трохі не ўдалося, таму што там і доказаў, як бы, ну, няма. Першы пост, тым больш, пярэчыў самому сябе з катэгорыі «я з'еў яйка», і наступным посце «я не з'еў яйка». У сэнсе, я атрымлівала зарплату, я не атрымлівала зарплату, я вот туда, я вот сюда. То бок такое адчуванне, што гэта пісалось на каленцы трохгадовым нейкім, прабачце, трохкласнікам. І, шчыра кажучы, я адразу набраў сумневу, што адвакатка можа пісаць у такім стылі. А пасты на ангельскай мове, дык увогуле такое адчуванне, што праз чат GPT праганяюцца. Таму у мяне 90%, я думаю, што гэта ўсё-такі праца Гыбухі. Іншае пытанне, што? Вот яна записывала гэты кружочак з Бразіліі, да? Кружочак вельмі складана падрабіць, і мне казалі некалькі людзей, што яны гэты кружочак бачылі, то бок яго складана падрабіць. Хутчэй за ўсё яна там. Але пытанне, чаму ў Бразіліі, вот над гэтым я зараз чашу башку. Відаць, Латушка стаў настолькі, ну, месседж такі, Латушка стаў настолькі небяспечным, што к нему нужно приходить только с самым большим уважением и просить с уважением. Ну, как красоваться. Да. Нічога не зразумела. Дарэчы, ты успомніў Стрыжака. Вось мне падабаліся паводзіны, пост-паводзіны Андрэя Стрыжака. Так, было
прызнаю, выбачаюся, і ўсё гэта вот так стухла вельмі хутка. Але ж тут нічога не зразумела з карпушонак. Што, якія доказы? Доказы ёсць, дык пакажы, не пакажу. Ну, як гэта, не разумею. Паглядзім, што будзе далей атрымлівацца. Але ж, я так разумею, гэта працэс. Вось з той Беларусі ідзе такі працэс. Хто будзе наступны? Хто будзе пад атакай вось гэтых ГБшных, я не ведаю, што людей, ГБ... называй людьми. І ці даціснуць яны латушку, бо я дадам, давайте разберем латушкі, вось гэты кейс. Ёсць яшчэ Мельнікава, якая так і не знайшлася. Ёсць Котаў, які таксама, ну, калісьці ў 21-м годзе працаваў у НАУ, пасля перастаў працаваць, але ўсе гэтыя, ўсё па колу ходзіць вакруг латушку. Ці змогуць, як вы думаеце, яны яго выбіць з гэтага руху, і ці могуць нешта там СМІ, сам НАУ, сам латушка зрабіць, каб сябе абараніць? Ну, глядзіце, калі ўжо так казаць, ну, як можна выбіць? Гэта стары падручнік савецкі, не знаю, штазіўскі, любых спецслужб. Харасмент — гэта самая такая лёгкая тэма ў гэтым усім. Я зразумею, чаму яго паспрабавалі. Могуць быць грашовыя маніпуляцыі, умоўна кажучы, паспрабаваць падшыць ці штосьці. Можна, да там дзесяткі метадаў ёсць, паглядзець, які спрацоўвае. У гэтых таварышаў рэсурсы ёсць. Іншае пытанне, што у гэтых таварышаў трохі, мне падаецца, крэатыўнасці малавата, і яны проста капіююць метады. Вось ёсць, як бы быў кейс Андрэя, а давайте мы паспрабуем гэта на латушку. Пра Котава, шчыра кажучы, я не разумею, пра што там гаворка вядзецца. Мне падаецца, што гэтыя кейсы, канешне, звязаны. Да, яны ўсе мелі дачыненне да НАУ, і Мельнікава, і Котаў, і Карпушонак разам. Але мне падаецца, што між імі агульнага асабліва, між канкрэтна гэтымі трымя агульнага асабліва нічога няма. То бок, мне ёсць тэорыя, што нібыта Котава і Мельнікава, гэта тэорыя, я просто зараз укідваю, бо я просто раблю укіды, што Мельнікаву і Котава нейкім чынам справадзілі на Беларусь, знову такі пад ціскам, магчыма, каб яны, сабраўшыся разам, у нейкі момант закінулі бомбу. Толькі паколькі зараз ніякай бомбы ўсё яшчэ дагэтуль няма, то хутчэй за ўсё гэта бомба зараз сударажна выдумваецца ў кабінетах. Ну, от, напрыклад, што датычыць Ольгі Карпушонак, яна абяцала доказы, да, вот яна абяцае, то кожны раз то дасць, то не дасць, то нашай ніве, то не дасць нашай ніве, то аддасць адвакату, то ўвогуле не выкладзе, то што гэта азначае, што доказаў няма. Ну, што калі б былі доказы, чалавек, які сапраўды падвергся харасменту, так сабе не паводзіць. Калі ён хоча выходзіць на паблік, ён выходзіць, адразу выкладвае ўсе доказы. Гэта як бы 9 з 10 выпадкаў яны ідуць так. То бок там доказаў няма. Гэта значыць две тэорыі. Ці, першае, трымаць вось гэта ўсё у полі, максимально доўга і замыліваць, каб латушка замест того, каб займацца справай, санкцыямі і тым, чым НАУ займаўся адбіваннем вось гэтых атак. З іншага боку, тое, што я бачу зараз, гэта тое, што ўсё менш рэакцыі ідзе на гэтыя вось пасты, на гэтыя допізы, калі там раней куча каментароў, зараз уже там засталіся толькі, ну, не знаю, толькі тыя, хто зусім Вользе верыць і все, там пара чалавек літаральна. А другі варыянт — гэта тое, што ідзе замыльванне, пакуль доказы рыхтуюцца. Ну, ў сучасным свеце сфабрыкаваць перапіску не складана. Іншае пытанне, што сфабрыкаваную перапіску можна гэтаксама лёгка абвернуць. Але я думаю, што ідзе зараз атака, ідзе менавіта так. Давайте знізім, калі не выбіць латушку, давайте максімальна знізім яго рэпутацыю. Можа, як бы, і можа гэтае трое з'яўляецца часткай вось гэта аднаго ланцуга. За Котава, Мельнікава я не скажу. Я, як бы, іх не ведаю, але тое, што Карпушонак дзейнічае хутчэй за ўсё не па сваёй волі, от іншае пытанне, як яе прымусілі, але гэта іншае пытанне. То тут хутчэй, ну, тут я ўпэўнены на 90%. Бо, ну, не можа адвакат пісаць такую, прабачце, фігню. А вось зноў я бачу, ну, я пакуль распавяду гісторыю пра Мельнікаву, дам такую нататачку. Мне падаецца, весь YouTube ужо ведае, што Мельнікава, гэта Анжэліка Мельнікава, гэта спікерка Каардынацыйнай рады, яна знікла там у сакавіку, і яе шукалі, і ніхто не знайшоў. Вы, дарэчы, адкрывалі збор на тое, каб атрымаць нейкія звесткі пра Анжэліку, дзе яна, што яна, ці жывая яна, і нават вам прапанавалі выкупіць відэа, дзе нібыта яна зараз у актуальным стане. Што з гэтым відэа, і ці ёсць, мабыць, нейкія звесткі пра яе, я не ведаю, стан здароўя і жыццё? Няма звестак. Сапраўды відэа было, ну, як сказаць відэа. На мяне выйшаў контакт
Таких контактаў дастаткова шмат да мяне выходзіць, но, як я казаў, мы атрымалі ўжо, я пісаў там недзе, што больш за десятак розных прыходаў. Збольшага гэта былі фейкі і монтажы, ці там розныя вот это вот падгон. Тое відэа, што я атрымаў, я думаю, там уже рассказывалася у матэрыяле Еўрадыё. Еўрадыё таксама атрымала кавалак. Я так і зразумеў, што гэта два кавалкі аднаго відэа па 4 секунды. Дастаткова размытых, дзе жанчына падобная да Анжалікі Мельнікавай быццам бы косіць недзе траву. Але, напрыклад, я, шчыра кажучы, не зразумеў, якім чынам з гэтага відэа мы можам зразумець, што гэта не знята чорці калі, не зробы гэта, што гэта не монтаж, што гэта не дипфейк і так далей. Я сказаў гэтаму чалавеку, які на мяне выйшаў, што гэта двухбаковы працэс, я не магу выплаціць істотную суму, это сума $10 000, евро, прабачце, 10 000 евро, 10 050 евро, я удакладню. За тое, што мне прышлюць нейкі кусочак, пасля чаго будзе зроблена транзакцыя і нібыта мне потым прышлюць іншае відэа. На гэтым відэа размыты, Мельнікава размыта. Мяне збянтэжыла, па-перша, ясна, што там не будзе ніякіх выходных дадзеных на такім кавалку, але прынамсі я чакаў нейкі ідэнтыфікатар. Мне сказалі, што ідэнтыфікатар гэта яе татуіроўка, якая на яе руцэ была, яна вельмі моцна была размыта, я не змог яе звесці ні ў якім софце. Таксама целасклад адрозніваецца у гэтага чалавека. Я цалкам гатовы паверыць, што гэта была сапраўды Мельнікава, але я бы хацеў, каб гэтыя людзі, якія хочуць, каб за гэта заплацілі, не пагражалі тым, што яны гэта выкладуць онлайн. Калі ласка, хай выкладаюць, уже мінула чорці колькі часу, яны дагэтуль не выкладзены, так? Але прысылалі штосьці большае, то бок давер, рэч такая двухбаковая, то атрымліваецца, што адкровенны чалавек кажа, што ён мне не давярае, але пры гэтым грошы ад мяне хоча. Гэта таксама трохі дзіўныя паводзіны. То бок відэа было, але ж не зразумела цалкам, хто на гэтым відэа. У мяне быў адзін кавалак на 3 секунды, і у Еўрадыё таксама, я зразумеў, быў адзін кавалак таго ж відэа таксама на 3-4 секунды. Добра, давай зараз перайдзем да больш глобальных пытанняў. Вучэнні Захад 2025. Яны пачаліся, яны зараз ідуць у Беларусі. Беларусь разам з расійскімі вайскоўцамі. Спачатку планавалі, што гэтыя вучэнні будуць адбывацца непасрэдна каля мяжы. Беларуска-літоўскай, беларуска-польскай, не пачаліся яшчэ, пачнуцца, вось пачнуцца. Але ж потым іх адцягнулі амаль у цэнтр краіны. Што гэта адбыло? Як краіна, якая вядзе вайну, Расія маю на ўвазе, можа весці паралельна і вучэнні? Гэта ж абсурд нейкі. Для чаго гэта ўсё? Глядзі, вучэнне сам па сабе гэта сігнал, то бок гэта і трэба адчытваць як сігнал. Пачаткова, мая тэорыя, я так разумею, што аналітычная кам'юніці ў нейкім сэнсе сходзяцца. Гэта быў такі сігнал, мы ведзем вайну ва Ўкраіне, але мы зараз можам прыйсці і перарэзаць вам Сувалскі калідор. Гэта месседж, не факт, ніхто не кажа, што яны могуць перарэзаць Сувалскі калідор, яны да Кіева 3 дні ўжо ідуць 3 гады. Але тым не менш, гэта сігнал, што якімі застаюцца мэты Беларусі і Расіі, рэжыма і Расіі, не буду прыраўніваць Беларусь з гэтым вот этим всем. Але зараз адцягнулі назад, мало того, што адцягнулі, так яшчэ зменшылі колькасць людзей, якія бяруць у гэтым удзел, у гэтым парадзе шчасця. Гэта, хутчэй за ўсё, азначае, што, паглядзіце, мы міралюбівыя, мы не пагражаем, мы просто тут практыкуемся, мы в стороночке пастаім, не ўспрымайце нас як пагрозы. Мне падаецца, што з боку, я не ведаю, наколькі Лукашенко тут аўтаномны, я вельмі сумнеюся, што ў яго ёсць там нейкае права прыняцця рашэнняў, якія там на нешта істотна ўплываюць. Але ў мяне адчуванне, што, па-першае, у Расіі асабліва нету сілаў зараз, каб умешвацца у нейкую такую дэманстрацыю сілы там ва Ўкраіне, чорт што зараз. Трамп таксама паводзіцца странна, але Расіі пакуль што гэтых плюшак ад Трампа не асабліва хапае. А па-другое, я думаю, што Лукашенко таксама, як я казаў ужо раней, ён вяртаецца да стратэгіі сядзення утульнага на 2 крэслах, частка якого з'яўляецца зачыстка любых апанентаў, якія могуць быць інтэрлакутарамі з захадамі, то бок і таксама гэта стала прычынай, я думаю, чаму адцягнулі гэтае вучэнне ў сярэдзіну. Гэта сігнал.
Лук, любы парад гэта сігнал. Гэта сігнал сілы, гэта сігнал намераў. Так вот, гэта сігнал. Мы просто практыкуемся. Мы не плануем ніякага сувалскага калідора. Мы не плануем ніякай вайны. Мы абарончая коаліцыя, і вот гэта вось усё. То бок зняць вось гэтае на пенсі. Ну, конечно, ты здымаеш на пенсі, потым выходзіць Медведзеў, які бахнуў у Фінляндіі, закінуўся аргентынскім какаінам і расказвае, як ён там да Вільнюса за 3 дня дойдзе, там за 3 гадзіны дойдзе. Ну, тут гэта ўжо непрадказальная пераменная. Ну так, але нешта гэта нагадвае, падаецца, што ў 22-м мы таксама бачылі вучэнні. Ну, трэба назіраць за сітуацыяй. Дзякуй вялікі, Алексей. Дзякуй за тое, што падлучыліся да нас. Мы абмеркавалі ўсё тое, пра што кажуць увесь інтэрнэт, увесь Фейсбук, увесь Ютуб. Я спадзяюся, вы будзеце таксама сачыць за сітуацыяй, каб яшчэ да нас прыйсці і расказаць, што там з Карпушонак, Мельнікавай, Латушкам, Захадам, Лукашэнкам. І Трампам. І Трампам, і абавязкова з Трампам. А мы крочым далей і будзем з вами глядзець, што там цікавага яшчэ адбываецца. Дзякуючы Вользе Старасцінай. А вы хацелі б даведацца, колькі гадоў вам засталося жыць? Цяпер гэта можна вызначыць без варажбітак ці дарагіх даследаванняў і аналізаў. Для гэтага патрэбны ўсяго адзін здымак МРТ мозгу. Новазеландская сістэма Даніден Пакні аналізуе 315 маркераў старэння і паказвае, наколькі хутка старэе чалавек. А галоўнае, яна з высокай дасканаласцю прагназуе рызыкі развіцця хваробаў яшчэ да з'яўлення іх першых сімптомаў. У будучым гэта можа стацца часткай прафілактычнай аховы здароўя. Я ведаю, што вы скажаце. Па-першае, невядома, калі да нас такая сістэма дойдзе. А па-другое, здымак МРТ не так лёгка зрабіць. Дзесьці апарату няма, дзесьці чэргі, а дзесьці платна і дорага. І тут нам прыдаўся б досвед Гонконгу. Там у дзяржаўных шпіталях пачынаюць выкарыстоўваць тэхналогію, дзякуючы якой мільёнам людзей не трэба будзе рабіць дарагую камп'ютарную тамаграфію. Дастаткова некалькі рэнтгенаўскіх здымкаў. На іх падставе штучны інтэлект будуе найдакладнейшы 3D-мадэль костак усяго за 30 секунд. Дзякуючы гэтай тэхналогіі можна пазбегнуць высокага ўзроўню выпраменьвання, уласцівага камп'ютарнай тамаграфіі і пры гэтым дасягнуць тых жа вынікаў. Новая тэхналогія дазваляе ствараць індывідуальныя імпланты з дапамогай 3D-друку. Меўся быць прарыў. Беларусь ужо адной нагою, а дакладней адным колам фактычна уехала ў будучыню. Але далі задні ход. Чаму дарма пайшлі ўсе намаганні навукоўцаў, і мы не ўедзем у светлую будучыню на першым беларускім электрамабілі? Серыйная вытворчасць айчыннага электракара аказалася занадта дарагой. Пакуль у нас вынаходзілі звычайнае электрычнае аўта, у Вялікай Брытаніі прэзентавалі электрычны гіперкар, што едзе ўверх коламі. Макмэр 3 Спэйрлінг не проста разганяецца да 100 кіламетраў за 1,5 секунды і абганяе баліды Формулы-1. Ён можа трымацца на столе дзякуючы сістэме Downforce on Demand. Галоўная бяспека. Прыціскальная сіла працуе ў любым кірунку. Я кіраваў гэтай машынаю, я яе раскручваў. Калі ты разварочваешся, проста націскаеш на тормоз, і прыціскальная сіла ўсё роўна дзейнічае. Таму ты спыняешся яшчэ да таго, як вылеціш з трасы. Гэта дае перавагі для скарачэння тармазнога шляху і для бяспекі кіроўцы на дарозе. На дэманстрацыйным стэндзе інжынеры паказалі сапраўдную магію. 2 магутныя вентылятары раскручваюцца да 23 000 абаротаў у хвіліну і прыціскаюць машыну да любой паверхні. Вельмі люблю гэты момант, калі Андрэй пачынае чытаць нам каментары. Не так скажу. Вельмі люблю гэты момант, калі Андрэй. І шматкроп'е. Калі Андрэй. Вельмі люблю, калі нашы гледачы шмат пішуць каментароў, і акурат сёння такі дзень, бо тэма сапраўды жывая, свежая вераснёўская тэма. Пішуць нам пра галоўныя перавагі верасня, што людзі думаюць пра пачатак восені. Так вось, лепшы каментар, на мой погляд, напісалі: галоўны кайф верасня, у школу ці ва ўнівер ідзеш не ты. Вот. Хаця пры гэтым пішуць нам, што надвор'е дыхае летам, дасюль хочацца на возера амаль як летам. Не пішуць, дзе дыхае. Пачакайце, у Польшчы лета
Да. Польша. Вот як там где вы берете? До вересня, до конца вересня. Жабинка. Так я пытаюсь. Официальное лето у Польши до конца Кого вересня. дыхает? А в Беларуси, а в Испаниях? Есть год. В Италии, как кажется, где лето круглый год, паўсюду Давай еще давай. Что там пишут? зараз будзе нам. Восенью самое кайфовое и перелічае человек. Спокой, холод, горячая кава, теплый шведер и распалить печь, да глядеть на огонь. А что Згоден, цалкам згоден. Я так добра само ў гэтым? восень люблю больше за лето. Значно больше за лето. А чему? Я не ведаю, я вось гэтую вот Гарачыню не любіш? гарачыню не люблю, летнее солнце, скуп. Просто, вот глядите, ему подкидываешь слово, ён их называе. Калі вам трэба некага там поздравить, камусьці там привет передать, привітанне, калі ласка, пишите, я любое слово. Скуп прагучала як чаф. Так. Мяу. Давай. Яшчэ галоўнае, што можна рабіць у восень. Денис? Что? Збіраць грыбы. Таму пішуць, абажаю ціхае паляванне, асабліва калі ў лесе толькі ты і няма нікога. А якія зараз грыбы? Груздзі? Ох, каб я ведаў. Не, усе грыбы у Все восені. грыбы. Дарэчы, грыбоў у нас народ збірае вельмі шмат. Усе соцсеткі запоўненыя тым, як людзі цэлымі кашамі збіраюць вялікія кашы грыбоў. Вось, што мне таксама падабаецца, я уже спачатку сказаў, што мой любімы, але, напэўна, это таксама не кепскі каментар. Галоўны плюс восені ў тым, што ніхто не ведае, што ў цябе ў тэрмасе. Так, ёсць. А я з тэрмасам і летам, ведаеш? А что ты на меня поглядела А зараз? ведаеш? Я заўсёды ведаю, и ты заўсёды ведаешь, что у меня у тэрмасе. Что ты налила туды, то і у тэрмасе. Ехали, я казала, что тэрмас гэта вельмі добрая рэч, бо ты такой нібыта зожнік, у тебя нібыта гарбатка, а там ужо які повод. А наливай туды, што захочаш. Або а каву, а гарбату, або хоць што з падванны на цепло. Рука прыганула. Перевернуўшы. Так. Мне трэба любіць восень просто за тое, што я ёсць. Это піша... Чым прикол? Это карыстальнік Верасень піша. Пра верасень. І вось он піша, мяне трэба любіць просто за тое, што я ёсць. Гэта добра. Это крэатыў. Хтосьці ж зарэгістраваўся пад такім нікам. Як кажуць, раунд. Вось. А яшчэ мне падабаецца на пачатку восені плаваць у возеры. Вада яшчэ цёплая, нікога няма, і ты па возеры як бабёр. А вы вось гэтае возера яно ў гэтым пакойчыку з вами, бо прыходзіў Шукіловіч, казаў, Ілля там ну ён не казаў, але набрасаў гнілля, не трэба больш плаваць. А вы што робіце? А што вы робіце? А рыбалка? Рыбалка заўтра абмяркуем. Рыбалка існуе ў верасні на рыбалку ходзіць? Так і ўзімку, і ўлетку ж ёсць сэці. Тут рыбы нет, памятаеш? Ну, шашлыкі, мабыць, што яшчэ цікавага можа адбывацца ў верасні? Шашлыкі, так. Пішыце яшчэ раз нам у каментарах, што цікавага адбываецца, за што вы любіце верасні? У каментарах на нашым YouTube-канале пад трансляцыяй. YouTube-канал Белсат Лайв таксама. І на Белсат Ньюс пішыце, хлопча ўсё пачытае і заскриншотіць скриншот. І нават в нашым Instagram. Так, а пакуль прапануем добрую музыку да вашага сняданка з грыбоў свата. Інстаграм, вось. Так, усё, давай, музыку Музыка, свата і нічос. Już? Розогнайте до
Вітаем, з вами раніца з Белсатам, яе з вами сустракаюць. Яны, я так про нас кажу, Катерина Раецкая, Дзяніс Дудзінскі. І Дзяніс Дудзінскі. Так, вось он, сапраўдны пах восені, пах яблыка, ежом. Сёння мы распытываем вас про тое, за што варта любіць верасень, абмярковаем цікавыя тэмы і незвычайныя навіны, і вось што нас чакае. Што пра нас ведаюць соцсеткі, ці варта хвалявацца? Пракансультуемся у спецыялістаў. Эканамічныя паказчыкі і кошты на яблыкі, як падманваюць беларусаў. Падзеі вартыя ўвагі. Абмяркуем у студыі імпрэзы, выставы і святы. Як прайшоў фестываль «Грай»? Пабачым на ўласныя вочы. Выгаранне на працы. Прыдумка псіхолагаў ці сапраўдная праблема беларусаў. А пачынаем мы другую гадзіну з думак аб працы, бо вось сітуацыя. Лета скончылася, вяртаемся да любімых калегаў і, здаецца, адпачылі добра, але з першага дня ты зноў пачуваешся стомленым. Ён не пра сябе, ён пра вас. Ён нікуды не Увогуле, хадзіў. не, гэта я ўвогуле, як сітуацыя. Таму мы будзем з вами вучыцца адрозніваць простую ляноту ад прафесійнага выгарання. Пра гэта пагаворым з Таццянай Дземчук, экс-HR. Скажите мне, подскажи, это по-ангельску написано. Ex-HRBP. Кар'ернай кансультанткай і гештальт-тэрапеўткай. Трэба за жонкай заўсёды назіраць, і што яна кажа. Прыбіраць і назіраць. Дык вось, Таццяна, BP, HR, X і кансультантка. Раскажыце нам, што такое выгараць? Мабыць, я ўжо? Мабыць, гэтыя вось уже першыя памылкі, гэта пра прафесійнае выгаранне? Прывітанне. Прывітанне. Ну, давайте так, да, выпаленне, выгаранне, по-польску это, да, выпаленне, мне падаецца, што ў беларускай мове бліжэйшае будзе слова выпаленне, можам так, да, так казаць. А выпаленне — гэта нарастаючае эмацыйнае знясіленне, і якое звязанае менавіта з працай. І насамрэч гэта паняцце введзена яшчэ ў 1975 годзе. Я, калі даведалася, калі гэта было уведзена, была вельмі здзіўлена. І тут важна казаць, што выгаранне, выпаленне — гэта не хвароба. Ну, то бок міжнародная класіфікацыя хвароб, яна не класіфікуе выпаленне як хваробу, а класіфікуе гэта як стан, сіндром, які ўплывае на тое, па сутнасці, як мы жывем, на наш стан здароўя. А ці гэта такая справа людзей з грашыма, калі ў цябе ўсё уладкавана, і ты на сваёй кар'ернай лесвіцы дзесьці там, ну, я адчуваю нешта, вось, нешта не тое. Праблема белых этих каўнюркоў. Так і так. Ці гэта можа быць на заводзе, у краме і на іншай працы? Насамрэч, даследчыкі, сацыёлагі заўсёды робяць такія вымярэнні, хто больш схільны да выгарання, выпалення, хто больш не, да? І як думаеце, якія прафесіі ўвогуле самыя заўсёды? Тыя, хто працуе з людзьмі. Мне падаецца, менеджер. Тыя, хто працуе з людзьмі, не? Ну, ёсць карэляцыя, да. Медыкі, настаўнікі. Як робяцца гэтыя звычайныя вымярэнні? То бок берецца 1000 працаўнікоў і глядзяць, колькі з іх адсоткаў зараз у стане ў пэўнай стадыі выпалення. І заўсёды ў топе гэта медыкі, і звычайна гэта нават малодшы медычны персанал, то бок медсёстры, санітаркі, санітары. Далей ідуць заўсёды настаўнікі, і асабліва гэта малодшыя класы. І трэцяе — это сацыяльныя працаўнікі, это псіхолагі, соцпрацаўнікі і гэтак далей. Нельга сказаць, што калі ты шахцёр, ты не схілен да выпалення. Тут можна глядзець на іншую гісторыю, што аб'ядноўваюцца тыя прафесіі, змест которых больш нас схіляе вось у гэтую багну выпалення. І гэта такія две характарыстыкі, дадам трэцюю. Першае — гэта блізкі кантакт да псіхікі іншага чалавека. То есть фактычна, калі я працую ў краме, я кантактую з людзьмі, але я не кранаюся іх эмацыйнага стану, напрыклад. Ну, добра, аднойчы там прыйдзе хтосьці, паругаецца, ну, там пасварыцца. Але калі мы працуем там доктарам, соцпрацоўніком, настаўнікам, мы заўсёды кантактуем і эмацыйна узаемадзейнічаем з іншым чалавекам. І другое — гэта высокая ступень адказнасці. То бок, калі ў нас вялікая адказнасць, гэта таксама ўплывае на тое, што мы можам быць больш уразлівыя да выпалення. Я дзесьці калісьці чытаў, што
выгаранне, вось гэтае вось выгаранне, прафесійнае эмацыйнае выгаранне таксама ўплывае перш за ўсё на людзей з высокім узроўнем інтэлекту. Магчыма, ёсць такая карэляцыя. Мабыць, трэба яшчэ дадаць эмацыйнага інтэлекту. Я б сказала так, мне падаецца, што да, тут важна разумець, што ёсць людзі больш схільныя да выпалення, ёсць менш схільныя. Вось хто гэта больш Ну, схільныя? то бок, калі мы кажам пра гэтую з'яву выпалення, кажам пра, ну, можна так падзяліць, давайце, унутраныя і знешнія прычыны. Калі мы казалі пра знешнія, гэта сам змест працы, гэта там дрэнныя умовы працы, таксічны калектыў, гэта таксама будзе ўплываць. Ну, калі там суперустойлівы псіхалагічны чалавек прыходзіць у таксічны калектыў, гэта можа паўплываць. Але калі мы кажам пра унутраныя прычыны, то перш-наперш ідзе такая классификация, что перфекционисты, да, то бок люди, которые імкнуцца ўсё зрабіць ідэальна, тому што гэта стан вялікай напругі. Другое, гэта людзі, напрыклад, там багата гэтых вымярэнняў, мы зараз так трошкі, можа, хтосьці пазнае сябе і такі, то бок я тут больш уразлівы. Дрэнная адчувальнасць да сваёй стомы. І это людзі схільныя да працагалізму. То бок, калі у мяне такое было, напрыклад, я з гэтым багата, мне падаецца, ў гэтай тэме таму так і засталася, таму што, ну, я, напрыклад, буду на сваім прыкладзе, працавала, потом такая хоп, і хварэю. Ну, то бок, мой арганізм фізічна, то бок саматычна, таму што арганізм это адзіны спосаб, як можна было мяне спыніць проста. Да, то бок, это такая нізкая адчувальнасць да сваёй стомы і в цэлым, да, да свайго стану. Таксама гэта людзі, якім складана ставіць межы. То бок, што мы кажам, калі мы кажам пра межы, гэта не, я гэта рабіць не буду. Ці. Ну, не заўсёды мы можам так сказаць на працы. Ці я гэта зраблю, і гэта зраблю, і гэта давайце, у мяне выходных не будзе, зараз зраблю. Так, і гэта такія тры паказчыкі, калі мы кажам пра той же перфекцыянізм, гэта гісторыя яшчэ і пра самаадзнаку, да, то бок калі у нас такая самаадзнака, которая хістаецца ад фідбэкаў, ад которой, напрыклад, хтосьці скажа, ну, дрэнна ў цябе, дрэнна тут атрымалася, і чалавек потым на 2 дні сыходзіць проста ў стан «я ніхто» і зваць мяне нізкая, давай скажам, нізкая самаадзнака. Ну, так, я больш люблю так, што она хістаецца, таму што она можа быць. Ёсць яшчэ магчымасць. Так, і, ну, такім чынам мы кажам, што ёсць людзі, якія больш уразлівыя да таго, каб трапіць у гэтае выпаленне, нягледзячы, і неважна, якая гэта будзе прафесія. І яшчэ адзін важны момант, вось, Денис, ты казаў пра менеджераў, людзі, у якіх на працы вялікая канкурэнцыя, і гэта зараз заўважаю ў IT-сферы. Зараз там ШИІ, все заменіць, і людзі пачынаюць проста напружыцца, што іх заменяць. І таму, да, там эмацыйнага кантакта не было, адказнасць, ну, адказнасць, але тое, што іх пастаянна ёсць адчуванне, што цябе заменяць, гэта таксама стварае, як я ўжо сказала, напругу. І працягваеш сам сабе накручваць, вось гэта накручваць. Это непрыемна, ну, што... Не ведае, дзяўчынка Каця не ведае, нічога не ведае. Кожны дзень, гадзіна за гадзінай. Ёсць галоўнае пытанне. Як адрозніць вось гэтае выпаленне, выгаранне ад стомленасці? Напрыклад, што стомленасць, гэта ты можаш узяць нейкі отдых, ты можаш кудысьці паехаць ці паспаць, і гэта пройдзе. А выгаранне, на сваім досведзе ведаю, яно не праходзіць з ніякімі вось гэтымі прыкладаннямі тваёй. Ну, фактычна, ты ўжо адпавяла, да, то бок, калі мы кажам пра стомленасць, дзень там, да, заканчивается, я стомлены, я поспала, мне нормально. Ці там прайшоў адпачынак пэўны, окей. Яшчэ, ну, ёсць такая брутальная метафора пра акумулятор, да, тыпу, акумулятор разрадзіўся, можна зарадзіць, і, ну, тыпу, ён будзе зноў працаваць. А калі мы кажам, ну, метафора брутальная, адразу так кажу, да, калі пра выпаленне, то акумулятор трэба замяняць ужо, просто таму, што ён не працуе. І вяртаючыся, в прынцыпе, калі, ну, мы кажам пра тое, там, да дактароў людзі прыходзяць, говорят, у меня выпаленне, якія ёсць вымярэнні гэтага. Першае, гэта, ёсць іх 3, гэта калі у чалавека негатыўнае такое цынічнае стаўленне да сваёй працы. Можам на прыкладзе. Вот чалавек працуе, не ведаю, вядоўцам ранішняй праграмы, прыходзіць такі і гаварыць, і колер студыі не той, і ўсё не тое, і, ну, да, то бок, і как бы, калі штосьці раней было окей, зараз яно становіцца, і ехаць на эту працу я не хачу. Таксама да гэтага дадаецца такая рэдукцыя сваёй прафесійнай дзейнасці. То бок, калі што і што ты размаўляла сёння неяк не так, і как бы і не падабаюся я сабе ў кадры, да, то бок вот это пачынаецца нізкая самаадзнака, што мы казалі. Другое, гэта другое вымярэнне, гэта зніжэнне працаздольнасці, в прынцыпе, прафесійнай, і трэцяе, гэта адсутнасць энергіі. І вось калі мы па гэтых 3 чынніках, ну 4, там, да, 3 і 5, мы назіраем вось гэтую карціну, то можна пачаць падазраваць у сабе вось гэты стан выпалення, у яго таксама ёсць стадыі, ну таму
Калі вам падаецца, ну, не падаецца. Да. Выгаранне і дэпрэсія — гэта адно і тое? Клінічная дэпрэсія? Не, клінічная дэпрэсія — это хвароба. Бо выгаранне прыводзіць да дэпрэсіі? Можа. Гэта частка. Ага. То бок выпаленне можа прывесці да гарманальных збояў у арганізме і, в прынцыпе, ну, то бок калі ідзе пастаянна напруга і знесілення, гэта можа прывесці да розных соматычных праяваў і розных разладаў. Да? То бок таму гэта вельмі важна распазнаваць сябе дзесьці, вось ведаеце, калі ну, толькі-толькі пачалося, каб яно не давялося проста да ўжо клінічных з'яваў. А што рабіць? Існуе хуткая дапамога? Так, вось, напрыклад, пасля працоўнага дня, ці працоўнай раніцы, ці працоўнага чаго-небудзь, калі вы працуеце. Што рабіць? Прыйсці, што рабіць? Ну, ведаеш, мы усе разумеем, трэба адпачываць, піць ваду, добра есці, але, мабыць, ёсць уже, мабыць, ёсць нейкія лайфхакі, якія могуць дапамагчы. Ну, слухайте, как это, ну, не будзе лайфхакаў, на жаль, я іх не падрыхтавала. Пігулачкі вось гэтай вот. Ну, няма чароўных пігулачак, але сапраўды пра адпачынак. Толькі тут яшчэ важна разумець, што які гэта адпачынак. Таму што, напрыклад, калі я цэлы дзень працую з людзьмі, а потым я такая пайду, адпачну з сяброўкай, паразмаўляю яшчэ 3 гадзіны. Аб тым жа. Аб тым жа. Это у псіхолагаў вельмі часта такое бывае. Ты такой прыходзіш, а потым пачынаеш: і як табе з гэтым, да? І, ну, па сутнасці, гэта не пераключэнне. Калі чалавек працаваў фізічна цэлы дзень, ён прыходзіць дадому, робіць ремонт. Это таксама не адпачынак. Таму першая такая парада для таго, каб знайсці нейкія спосабы адпачываць не так, як вы працуеце. Былі людзі, значыць, ідзі глядзі на дрэва. Ну, то бок ідзі глядзі ў лес, абдымай дрэва. Я люблю абдымаць дрэвы проста, напрыклад, таму што гэта, ну, какая-то... Таму што яны не людзі. Вось такая вот. Друідскія падыходы такія вось існуюць. Вот, то бок это першы момант пра адпачынак, і ёсць такое кола, я ўжо забыла, якаго яно, 8 гадзін сну, 8 гадзін адпачынку, 8 гадзін працы. Ідэальная карціна, канешне ж. Вось. Сон 8 і адпачынак 8. Да, але мы разумеем, што это нереальна, але калі трымаць вось гэту ідэальную... Чаму? А нехта так і жыве. Тут яшчэ мне падаецца... 8 гадзін у нядзелю праца, я так разумею. Са свайго пункта гледжання. Было б ідэальна, на больш я не згодзін, на больш. Мы не пра цябе, мы пра беларусаў. Беларусы працуюць вось гэты нармалёвы дзень. Таксама важна, мне падаецца, заўважыць, што жанчыны больш схільныя да выпалення, проста таму што у жанчын звычайна па статыстыцы, не буду так працэнты, каб не памыліцца, ёсць другія full-time job. То бок у нас ёсць праца, і, напрыклад, калі у жанчыны ёсць дзіця, ці родзічы, з якімі трэба догляд, ці хатняя гаспадарка, я лічу, што ну, как бы, нам важна назваць гэта працай. Ну, і эмацыйны базіс таксама у жанчын. Эмацыйнае абслугоўванне мужчын. Будзеш ты гарбатку, як ты сябе адчуваеш, ці трэба... Так, не пра яго, пра беларусаў. Пра жанчын, да, пра жанчын, давай. А ці варта, вось, ну, давайте, у нармалёвай сітуацыі, не калі мы там на канапах па выходным, а ці трэба, вось, калі ты адчуваеш гэта на сваём заводзе, на сваёй працы, там, не ведаю, у сваёй краме, размаўляць пра гэта з кіраўніком, ці неяк планаваць, ну, не ўсе могуць узяць зараз вось гэты отдых, таму што ёсць працоўны графік. Як на працы з гэтым, што з гэтым рабіць на працы? Складанае пытанне, таму што, да, можна, канешне, пачаць расказваць пра то, што, да, прыходзьце да свайго кіраўніка, расказвайце, што выпаленне, але, ну, будзем у рэчаіснасці, ёсць кіраўнікі, ёсць арганізацыі, дзе, в прынцыпе, як выпаленне, я тут дазволю сабе такі прыклад, як і дэпрэсія, што гэта выдумкі, да, белых паўнюркоў. То бок, таму, ну, перш-наперш, ну, в цэлым з гэтай праблемай трэба, да, на 3 узроўнях разбірацца. Першы, это індывідуальны, это што я сама несу адказнасць за свой стан. Ну, это факт. Але і калі нас зараз глядзяць там менеджеры, кіраўнікі арганізацыі, што сапраўды важна на ўраўні арганізацыйным назіраць за станам сваіх працаўнікоў, таму што гэта просто выгадна. Выгадна перадухіліць, аддаць этот адпачынак на 2 тыдні, чым шукаць далей, таму што пошук новага супрацоўніка гэта вельмі дорага. І трэцяе, гэта, ну, на ўзроўні дзяржавы, тут можам, канешне, памарыць пра тое, каб былі законы, калі мы кажам там, да, пра Польшу, то тут ужо бальнічныя лісты па
прыкладу Скандынавіі, па прыкладу Нідерландаў, ну, гэта ўжо становіцца фактарам, які можа паўплываць, каб далі бальнічны проста. Вот, таму размаўляць ці не размаўляць, ну, тут залежыць. Я таксама, ну, не хацела бы тут так, да, белае паліто апранаць, што, тыпу, давайте, ну, это все залежыць, але тое, што пра гэта трэба размаўляць і казаць, што стомленасць — гэта праблема, што яна можа прывесці да выгарання. Ну, такую рабіць псіхадукацыю — гэта таксама важна. А ці варта у такім становішчы пачынаць думаць аб тым, каб змяніць працу? То залежыць. Ну, просто тут важна таксама разумець, што новая праца, яна не дасць вам пачуццё таго, што вы не стомленыя. Да, можа быць... Гэта што-то новае. Сапраўды. І тут таксама мы павяртаемся, вот калі мы размаўлялі пра тое, якія людзі схільныя, напрыклад, или чаму людзі выгараюць, там, да, яшчэ бывае такое, што праца для чалавека — гэта ўсё жыццё. То бок усе патрэбы закрываюцца на працы. На працы я сябрую, закахаюся, напрыклад, магу там на працы. У мяне там, я не знаю, нават ем, я ўсё раблю на працы, гэта маё хоббі. І вось тут у нас прям рызыка алярм. Таму што калі у нас працы гэтай становіцца багата ці, напрыклад, мы яе страчваем, то мы страчваем проста как бы сэнсы, усе сэнсы. І таму можа быць калісьці, у нейкіх выпадках новая праца — это новы сэнс, які даць гэтую энергію. Але, ну, гэта такая... Я б не сказала, што это такой лайфхак, што... Экстрэмальна ўжо. Камусьці гэта можа падысці. Ну, Пры канцы караценькае пытанне, караценькае асабістае пытанне. За што варта любіць восень? За что ты любишь осень? Мы просто глядачам задаем это Ой, питание. слушайте, я в Польше есть слово, это есеняра. Есеняра в Польше есть слово, где это человек, который любит вот эту вот хандру. Это я. Мне падаецца, што я станаўлюся есенярай, потому что... Давайте беларускі адпаведнік васенёнак. Васенішча, так. Так, добра. Мне таксама падабаецца, хаця вось надвор'е зараз што ўсё адбываецца. Это не табе пытанне было. Прабач, я такі... Мне падабаецца восень. Можа быць, лістапад там я ўжо как бы буду трошкі... Ну да, але вось гэтая жоўтая, залацістая восень, гэта вельмі прыгожая, і яна мяне супакойвае, таму што я досыць... Это таксама, дарэчы, вот важна повышать свою адчувальнасць да сябе, разумець, што вам падыходзіць. Таму што я разумею, напрыклад, што я такая досыць актыўная, энергічная, імпульсіўная перыядычна. Мне падыходзіць там восень, падыходзіць мне Нарвегія, як краіна, куды можна адпачываць ехаць. Чуеш? Чую, дзякую за ваши Ніяк парады. не могу Норвегію, Ісландію зацягнуць. Ніяк. З нами была Татьяна Демчук, кар'ерная консультантка, гештальт-терапевтка. Я хотела сказать, что сапраўдная васеняра Татьяна Демчук, сапраўдны васенёрыш Денис Дудзінскі, а мы з вами крочым далей. І адразу дамо вам прыклад чалавека, які гарыць сваёй працай, але прыкметаў эмацыйнага выгарання не мае. Гэта Александр Кнырович і ягоная эканамічная аналітыка. Беларуская інфляцыя працягвае расці. З пачатку года 5,6%, хоць планавалі 5% на весь год. У гадавым вылічэнні ўжо 7,4%. І вельмі цікава пра гэта піша Белта. Маўляў, так, шмат, але ў Расіі яшчэ больш, як і ў Казахстане, і ў Кыргызстане. Дзіўна яшчэ, што Перу ды Інданезію яны не згадалі, пагадзіцеся. А між тым пра Польшу і Літву забылі. Я падкажу. Там паміж 3,1% і 3,8%. У 2 разы менш, чым у квітнеючай Беларусі. У 2 разы. Яшчэ адзін цікавы факт. Паводле паведамленняў Белстату, выдаткі беларусаў на ежу крыху скараціліся і цяпер складаюць 38,4%. Яны крыху меншыя, чым у першым квартале. Гэта можна было б лічыць пазітыўнаю навіной, калі б 11 гадоў таму узровень выдаткаў на ежу не быў амаль такім жа. Парадоксы беларускага квітнення. Так што ж у нас там з ураджаем? Пакуль беларусы скардзяцца на цэны яблыкаў у крамах. Маўляў, як так выходзіць, што яны па 7, а часам і па 10 рублёў? А ім адказваюць: ну што ж вы хацелі, гэта ж прыгожыя, смачныя, недружелюбныя. Польскі. Бярыце нашы, кажуць, па 4 рублі. Пытанне: а чаму беларускія яблыкі ў Беларусі даражэйшыя, чым польскія ў Польшы, пры розніцы заробкаў у 3 разы? Пакінем гэтае пытанне спецыялістам з Акадэміі навук, Камітэту дзяржкантролю і пракуратуры.
Як мы ўжо згадвалі, уборачная ідзе па краіне з адставаннем на 4 дні. Урожай гэтага года, відавочна, будзе на мільён лепшы за леташні. Але тады быў антырэкорд, таму гэта не цяжка. А вось з бульбай усё пакуль няясна. Такой дарагой бульбы ў Беларусі ніколі не было. Ці паўторыцца гісторыя мінулага года? Ці будзе дэфіцыт? Пра гэта можна будзе меркаваць недзе ў лістападзе, калі будзе зразумела, колькі ўрэшце сабралі стратэгічнага прадукта. Але не хвалюйцеся, урад Турчына дазволіў увозіць бульбу з Польшы, так што без яе не застанемся. Пытанне толькі ў цане. Александр Кнырович, такі сур'ёзны чалавек, ведае, што адбываецца з эканомікай, і ўсё ведае, мне падаецца, сур'ёзна, так і размаўляе. Але мы не такія. Мы пазвалі таго, хто ведае ўсё пра навіны беларускія. Гэта Андрэй зноў. Сёння твой бенефіс, ты зразумеў, так? Так, я цяпер вам распавяду і нашым шановным гледачам, куды пайсці цягам бліжэйшага тыдня, і пачнем з самай цудоўнай падзеі, самай прыемнай, бо адбудзецца 32-й дзень беларускага пісьменства. Гэтым разам сёлета ён пройдзе ў Лідзе. Ён ужо стартаваў сёння і працягнецца яшчэ і заўтра. Свята будзе прысвечана некалькім знакавым датам. 500-годдзю выхаду першай беларускай кнігі, якой? Апостала Скарыны, так. А таксама юбілеем іншых выбітных дзеячаў нацыянальнай літаратуры. Сёння ўрачыстае адкрыццё свята, цырымонія ўзнагароджання лаўрэатаў нацыянальнай літаратурнай прэміі, яшчэ ёсць маленькая прэмія «Лідскія чытанні». Традыцыйна арганізуецца фестываль кнігі там і прэсы, дзе можна будзе пазнаёміцца з навінкамі кнігавыдавецкага рынку. Нашых рабятаў, тых, хто працуюць у выдавецтвы, ў Польшчы не будзе, але ёсць наша прыемная беларуская. Гасцей чакае насычаная праграма, будзе ўсё вельмі цікава. Ну, лепш так, чым ніяк. А тым больш, мне падаецца, што гэта вельмі цудоўна. Не, вельмі цудоўна, што застаюцца такія вось дні беларускага пісьменства, беларускай літаратуры, дзе мы можам і пачуць, і пабачыць беларускае слова. А акрамя таго... ўсё менш і менш. Акрамя таго, гэта такія дажынкі на мінімалках. Што, Катя? Што не так я сказаў? Ну, добра, Катя. Дома пагаворым. Што не так? А дзе ваш дом? Далей ідзем і хутка будзем віншаваць усіх гамельчукоў, бо 13 верасня горад Гомель адсвяткуе сваё 883-годдзе. Ось які не круглая дата, але прыгожая. Святочныя мерапрыемствы пачаліся загадзя. Ужо з 2 верасня яны распачаліся і будуць ісці яшчэ 2 тыдні. Арганізатары падрыхтавалі там вельмі вялікую праграму. Фестывалі, канцэрты, шоу, ежа, феерверкі і гэтак далей. Але давайце гамельчукі з тык-току самі распавядуць, што рабіць, куды пайсці. Увага на экран. 7 сентября скульптуры из песка напротив Ледового дворца. Всю неделю можно будет любоваться скульптурами из песка. 9 сентября на стадионе «Луч» пройдет фестиваль воздушных змеев. Вход абсолютно бесплатный. Начало в 11 часов. 11 сентября в 20:00 будет устанавливаться музыкальный рекорд. А в 9 часов вечера возле Ледового дворца будет цирковое шоу. Вход бесплатный. 12 сентября на центральном стадионе будет яркий концерт в 20:00. 15 сентября на набережной фестиваль «Гигантомания». В 11 утра Мелковито представит свой сырок, который увеличили в 500 раз. Як вам концовочка? 500 x 500 сырок. Мне падабаецца гіганцкая ежа. Гэта гіганцкая ежа, мне спадабалася. Але а мы не ведаем, чаму яны такія вось актыўныя. Актыўныя такія. А яны ж беларус. Гомель. Гэта Гомель. Гомель. А давайте так само будем. Давай, што далей? Так, ну а што далей пасля гіганцкага сырочка? Ну давайте яшчэ заедзем напрыканцы ў Шклоў. Там урок. Не, але цікавая здагадка. Там знайшлі цікавы вельмі дом. Это такая сітуацыя з некласічнага адпачынку, з некласічнага таго, што можна паглядзець. Там цалкам ёсць дом, які распісаны малітвамі. Адна з блогерак показала гаспадарку ў вёсцы, што здзівіць любога, таму што будзе таму, хто будзе прыязджаць міма, абавязкова зайдзі паглядзіць, а тут няма сэнсу нешта распавядаць, лепей паглядзець. В Шклове наткнулась на вот такой вот дом. Смотрите, он весь исписан молитвами. Просто гараж, все, забор. Там даже еще какая-то тоже постройка, она тоже вся исписана. Вот так немножко с другой стороны, и там, если приблизить, можно заметить двор. И там тоже. Не побачив, що за молитви там? Бог Ісус в твоїх руках. Ну, які? Християнські молитви? Так, Ісус там і Бог з великої літери. А, ну не на латині. Д'яблов не визваєш. Кириллицей. И причем отметно, что часом нават
такія графіці, можа быць, такую роспіс замалёўваюць прадстаўнікі, хто там жэст, не ведаю, у вёсцы. А гэта не могуць замаляваць, бо так... Бог усё бачыць. Дзякуй, Андрэй, хутка чакаем цябе з каментарамі. Яшчэ раз нагадаю, што пытаемся мы ў гледачоў, за што варта любіць верасень. Дарэчы, ці любіш верасень ты, да ці не? Так. Так, дзякуй. Чым прыемна ты б заняўся ў свабодную хвіліну ранняй восені? Караценька. Так. Дзякуй так, вялікі. Малайцы, хлопцы. А вось мы тут расказвалі пра імпрэзы, якія пройдуць у бліжэйшы час. А зараз ёсць падзеі, якія ўжо адбыліся. Гэта фестываль грай. Вось бы госці былі на тым тыдні ў нас, і прызы мы разыгрывалі. І вось гэты фестываль грай мы можам паглядзець, што там адбывалася, дзякуючы нашым карэспандэнтам. Таких фестываляў заўсёды шмат фотачак, сторыс, рылсоў у соседках. Я вось паглядзела ўсё там, напрыклад. І часам гартаеш гэты Facebook, і нібыта там Facebook, Instagram пабывала на імпрэзе. Але ці бяспечна дзяліцца ўсім, што ты бачыш, ставіць свае геалакацыі, выкладаць свае фотаздымкі, што робіш, дзе робіш, з кім где бываеш, вось пра гэта ўсё, конечно, трэба паразважаць. І увогуле, што ведае пра вас ваш Facebook ці Instagram? Нам падабаецца, як TikTok прапановвае цікавае асабіста нам, але, мабыць, ён робіць гэта не проста так, мусіць ён таксама ў курсе таго, хто мы і што нам даспадобы. І каб пра гэта пагаварыць, мы запрасілі да нас медыаэксперта Дзяніса Васількова. Дзяніс, заўсёды прыемна цябе бачыць. Вітаю, вельмі рады вас бачыць гэтым ранкам. Я, канешне, шмат чаго ведаю пра гэтыя ўсе соцсеткі, бо там вельмі шмат сам сижу, але гэта ўсё таямніца і камерцыйная тайна. Ніхто ніколі не раскрые, што там яны робяць. І мы дакладна не ведаем, што адбываецца менавіта з іх алгарытмамі. Я магу сказаць, што адбываецца зарабленне грошаў на нас. Вось што адбываецца дакладна. Вось, і кожны бясплатны прадукт, які ёсць увогуле, значыць, ён на нас зарабляе на нашых дадзеных, хутчэй за ўсё. Нешта атрымлівае. Ну, ёсць такое адчуванне, што вось гэтыя сеткі, гэтыя алгарытмы чытаюць нашы думкі. Ну, вось калі ты нешта там паглядзела нейкія, я не ведаю, сукенку нейкую, далей яны за табой ходзяць па ўсім тваім паісковым гэтым запытам. А ты можаш вось так
растлумачыць, як гэта працуе. Вось калі я, напрыклад, заходжу на сайт сукеначны сайт, націскаю на сукенку, пасля вось гэта окей, я згодная з тым, што вы ў мяне нейкія кукіс там, нешта бярэ, ўсё натыкала, і далей гэта ходзіць за мной. А як гэта працуе, што яны збіраюць? Яны дакладна, ось як ты сказала, чытаюць нашы думкі, але перад тым, каб прачытаць нашы думкі, яны вельмі дасканала вывучаюць нашыя паводзіны. Яны, нарэшце, яны хто? Маркетолагі, даследчыкі, вось гэтыя ўсе брэнды, шмат розных разумных хлапцоў, дзяўчынак у акулярах, якія сядзяць, але ў асноўным гэта зараз ужо нейрасеткі. Яны вывучаюць, як нават ты водзіш пальцам па экране. Яны вывучаюць, на якія ты кнопкі і ў які час, і ў якім стане, і нават дзе ты гэта робіш. Што, напрыклад, калі ты сядзіш у кавярні і выбіраеш сукенку, ёсць шмат яшчэ падобных каць, якія так робяць, і яны гэтую інфармацыю апрацоўваюць і разумеюць добра, што табе ў які момант паказаць. У якім стане, ў які момант, і ў якім геаграфічным. Дакладна, ведаюць вельмі шмат, таму што гэтых дадзеных вельмі шмат, іх зараз вельмі проста апрацоўваць і вельмі проста зразумець і інтэрпрэтаваць, што калі чалавек быў са сваім партнёрам у адпачынку на Новы год на нейкім курорце, то хутчэй за ўсё яму трэба паказваць нейкія тавары для дзяцей дзесьці ў траўні, у чэрвені, бо хутчэй за ўсё там ужо вельмі працэс адбыўся. Так, прадказальныя адбываюцца дзеянні ў чалавека, і вось якраз нейрасеткі гэта могуць усё зрабіць. Слухай, ну я асабіста не бачу нічога дрэннага ў гэтым. Ну чаму не? Ну хай гэта будзе. Я, напрыклад, паслухаў Депеш Мод, потым ён мне яшчэ тыдзень будзе падкідваць Депеш Мод. Чаму не? Добра, дзякуй вялікі, соцсетачкі. Гэта добра, калі гэта не ўплывае на твае паводзіны супраць тваёй волі. Калі табе навязваюць нейкія тавары, якія табе ўвогуле, напрыклад, не патрэбныя. Там, дзе пачынаюць ціснуць на твае нейкія дзіцячыя хваробы, на нейкія комплексы, ці вось сказаць, што слухай, вось табе ўжо столькі гадоў, значыць, хутчэй за ўсё ты хварэеш на гэта, схадзі там, зрабі сабе нейкую непатрэбную, напрыклад, аперацыю, ці нейкае даследаванне, ці пачынаюць прадаваць, вось, можа, заўважалі, калі вяртаешся з нейкай багатай, асабліва такой паўночнай краіны, ці там, з нейкага дарагога гораду, табе пачынае паказваць рэкламу дарагіх брэндаў, ці недвіжкі, ці... Заўважаў ніколі такого. Вось, пастаянна, і як бы і для мяне дзіўна, таму што Facebook пра мяне дакладна ўсё ведае, Instagram таксама, але вось тое, што маркетолагі так таргецяць рекламу, што калі ты пабываў у багатым краі, у цябе ёсць грошы, значыць, табе можна прадаць нешта дарагое. А абараніць сабе ад гэтага ніяк? Можна, канешне. VPN не так працуе, але ёсць магчымасць, і гэта якраз за гэта можна падзякаваць палітыкам і розным установам, якія спрабуюць кантраляваць вось гэтае ўсё свята маркетынгу. Трэба паўсюль, дзе толькі можна, калі вас гэта раздражняе, адціснуць гузік персаналізаваная рэклама. Тады па ўсіх гэтых умовах соцсетка не можа табе прапанаваць нешта вось такое супер-мега... Суперасабістае. Так, супер-мега-асабістае. Але ведаеш... Чакай, прабач, Facebook, меню... Ну, давай. Там вельмі далёка гэта схавана, каб гэта было вельмі цяжка. Настройкі канфідэнцыяльныя. Цябе пракансультуюць пасля. Але ведаеш, некаторыя людзі кажуць, што вось гэтая рэклама ці нейкія там баннеры, якія ўсплываюць, яны нейкія там бываюць брыдкія, бываюць, я гэтага не гугліла, я гэтага не хацела глядзець, але яно ўсё гэта паказвае. Што яшчэ ўплывае на тое, якія баннеры і што ў соцсетках мы бачым? Ці гэта толькі пра нас, толькі пра наш інтарэс? Я ведаю, што ў тым жа там Фейсбуку можна націснуць, чаму я гэта бачу, і табе там пытаюцца растлумачыць чаму, але я ўсё роўна не разумею.
Ёсць, як я і казаў, ёсць вельмі шмат дадзеных і ёсць вельмі шмат падобных юзараў. Вось ёсць, напрыклад, дакладна нейкая кагорта людзей, якія любяць стылёва апранацца, як Дзеніс, слухаюць Depeche Mode, Rolling Stones, ездзяць на прыгожыя мясціны, і гэтых усіх Дзенісаў сабіраюць у такую кагорту, якая дакладна вывучана, што яны, якія брэнды ўжываюць, у якія кавярні ходзяць, якія фільмы глядзяць, нават вось па мясцінам, па геатэгам. Дастаткова табе нават адкрыць Інстаграм, знаходзішся ў нейкім месцы, ён адразу для сябе... Аўтаматычна. Так. Ну, ён там, окей, мы вывучаем гэтыя дадзеныя, колькі ён сядзеў, дакладна яшчэ вывучаецца колькасць сядзення ў соцсетках, таму што калі чалавек вельмі хуценька заходзіць і выходзіць, і ён думае, што вось, мяне не заўважылі, значыць, яму трэба ў гэтую сесію паказаць шмат таго, каб вось яго яшчэ болей зацягнуць. Яшчэ дакладна ведаюць марку тэлефона, ну, гэта даволі проста, ведаюць хуткасць інтэрнэту, з якой карыстаецца, і з гэтага таксама можна зрабіць шмат інтэрпрэтацый. Дакладна ведаюць, як бы нават не дом, а месца, дзе чалавек начуе. І з гэтага робяць выснову, што калі ён, напрыклад, пераязджае кудысьці, ці, напрыклад, пабываў у турыстычнай канторы, там могуць пасля гэтага пачаць паказваць вам рэкламу нейкіх турыстычных сервісаў. Вось такое адбываецца. А якая сетка больш за ўсіх збірае? Facebook, Instagram, TikTok. І не толькі сеткі, а вось гэтыя крамы, Wildberries і іншыя. Я думаю, што больш за ўсіх збіраюць пашуковікі, таму што яны ёсць паўсюль, і вельмі шмат... Увесь гэты бізнес, усё на чым зарабляе ці Google, ці Яндекс, ці нейкія там яшчэ кітайскія, гэта вось тое, што яны дакладна ведаюць пра юзараў, якія што шукаюць, як яны потым сябе вядуць на гэтых старонках. Напрыклад, Google прадае, чым геніяльны бізнес? Ён прадае пошук, і ў яго ёсць інструменты аналітыкі, якія ўсталяваны амаль на ўсіх сайтах, і яны дакладна ведаюць, што вось калі мы чалавека адправілі з гэтай старонкі туды, і ён там столькі правёў, гэта значыць, яму можна паказаць тое. І там вельмі шмат інфармацыі. І я таксама, я не параною наконт гэтага, але вельмі асцярожна гляджу, таму што дакладна ёсць спробы такога хакінгу мяне. Я бачу, што вось я там уступаю ў нейкі ўзрост, і мне пачынаюць паказваць вось гэтую рэкламу, што вось, дарагі, значыць, вось Ты ўжо гэта... А ці, вось такое апошняе пытанне па гэтай тэме, а ці можна неяк выстраіць сваё жыццё, каб гэтыя как-то акцэпты, ну як не акцэптаваць гэтыя окей, кукі, здаю згоду. Мне падаецца, проста любая апка, любая прылада і сетка, ўжо тады яна не будзе працаваць, калі ты не даш ей дасяг дададзена. Дакладна табе будзе некамфортна там знаходзіцца, таму што уся персаналізацыя, на якой будуецца ўвесь кайф ад таго, што вось ты паглядзеў, там нешта зрабіў, ён крыху знікне. Я думаю, што можна адаптавацца. Галоўнае, гэта не правальвацца вось у гэты гаджет. Не ведаю, шмат займацца нейчым іншым, нейкімі хобі, каб проста не было натуральна часу. Дакладна, каб не нарабіць памылак, не сядзець у соцсетках, асабліва з тэлефона, не сядзець у раніцу, калі толькі прачнуўся, і ўвечары перад сном. Таму што вось гэта час, калі вельмі шмат людзі робяць такіх не вельмі абдуманых. Па-першае, яны толькі прачнуліся, па-другое, яны ўжо вельмі стаміліся, яны ўжо такія ляжаць, вось, я так уже... Это я і мой шопінг увечары. Я ведаю одну дзяўчыначку, якая сукеначкі. На той разлік. Я набываю і зварот раблю, бо я нешта разумею. Але мы ўсё ж таки пытаем у раніцу з Белсатам вас, каб вы ў сацыяльных сетках у Ютубе пісалі адказ на нашыя пытанні, і пытанне да цябе, вось, таксама. За што ты любіш верасень, за што яго трэба любіць? Я калі вось вас слухаў, у мяне ёсць сябра, у якога нікнейм верасень. Вот тут не пісаў. Магчыма, вы нават ведаеце гэтага чалавека легендарнага, а можа не ведаеце, ён жыве
на Воложеншчыне, такі дауншифтер-музыкант. І вось для мяне гэта, за што я люблю верасня, за тое, што... За то, што ён чалавек. За тое, што ён чалавек і вельмі вайбовы такі хлопец. Вось. Але калі казаць пра пору года, верасень гэта для мяне заўжды старт нейкага сезона. Я вельмі люблю па раніцах менавіта такіх вось ранішных 5-6 гадзінаў раніцы гуляць, таму што няма людзей, вельмі свежае паветра, можна паслухаць Депеш Мод, можна паслухаць падкасты, можна ўвогуле нічога не слухаць птушак. І гэта ўжо не лета, але гэта яшчэ не восень. А ты любіш Депеш Мод? Ой, глядзіце, пра штучны інтэлект, але які романтик. З намі быў Дзяніс Васількоў, медыэксперт, дзякуй табе вялікі. Ну, а што мы можам вам прапанаваць? Гэта старыя, добрыя мульцікі, якія не горш, чым усё тое, што панапрыдумлялі зараз. І, дарэчы, на Белсаце ў новым сезоне можна паглядзець цудоўны мультфільм на беларускай мове «Няспайка». Зараз мы пакажам вам яго фрагмент. Вітаначкі! Гэта летом мне запомнится надолго. Я у бабули в вёсцы, и тут такое здараецца. Запрашаем наших самых маленьких глядачов. Кто тут? Отвечай. Я уже хожу на карате, так что тебе не поздоровится. У меня не очень оценки по белорусскому. Не ведаеш роднай мовы? Ну... Ты все зразумееш, абяцаю. Час на байку. Мультфильм «Няспайка». Только по-белоруску. Наша праграма амаль скончылася, але мы не можам развітацца, не даведаўшыся, што вы нам там пішаце і ці акцэптуеце вы кукіс. Так, сябры, справа ў тым, што ў наш чат набеглі каментатары або з супрацьлеглага боку, або жыхары ботафермаў, або людзі з Давай, боты, каканыя боты. Або людзі з цёмных пракурных калідораў і пішуць наступнае. Читаешь комменты беглых БЧБшников тут и осознаешь, как же они деградировали. Хочу нагадать сподару комментатору под что мы ником... деградировали. Да не вы деградировали. Да, Георгию хочется нагадать, что писать комментары под трансляцией экстремистского формования это так само небяспечна, и до вас могут прийти с соседнего кабинету и снять с вас погоны. Бяги. Георгий, беражи себе, дбай про свою бяспеку. Але калі все-таки пришел, мы рады тебе вітаць, дзякуй вялікі, что подтрымліваешь нашу трансляцию. Заставайся з нами и, калі ласка, вот, добрага тебе дня, а мы идем далей на конт восені, что пишут наши комментаторы, за что любить вересень. И вось отказ за календар Кастры Рабін. Так, за перевернуш, так. Я люблю вересень, кастрычнік і палову наступнага месяца за іншыя месяцы. Ну, нібыта, що пасля іх ідуць іншыя месяцы. Просто человек не любіць восень. А напісаў такое. Я згодная. Вось гэта вот дождь, вось гэта ўсё. І перыяд з верасня па пачатак лістападу. Гэта моя улюбёная пара. Мы зразумелі, ты 4 разы. Как ты осенуш? Кветочка нам піша, у кастрычніку 3 дні нараджэння ў маёй сям'і. Кахае наогул восень золотую. Это, Денис, твоё. Значит, кажа, што ў восень можна выгараць на працы, але выгараць у восені, пішуць нам каментатарка Аліна Коўшык. Піша, што выгараць у восень гэта пра свечкі і камін. Або пра лісце выгараць у восень. Вось такія у нас каламбурчыкі. І Кастры Рабін. Ну, як песня. А яшчэ устойлівыя асацыяцыі датычна восені. Дзеці і бацькі збіраюць жалуды і каштаны. Так, было я не такое збіраў. Таксама. Я бачыла зялёны жолуд. Я ніколі не бачыла, ён заўсёды... На дрэве, непасрэдна на дрэве. Дзяніс, глядзі, жолуд! Яшчэ пішуць людзі, напэўна, з таго ж кабінету, а можа быць і не. Ну, людзі розна пішуць. Дудзінскі, свадьбы по-прежнему ведешь? Да. Халтуры есть? Да.
Ну, навошта? Нема Па ўсёй Еўропе, ад Партугаліі да Польшчы, як і было. Прывітанне, ты в эфіры. Так. Прывітанне ўсім. Люблю верасень, бо няма спёкі, лагодная соненька, вельмі прыгожае адценне прыроды і сонечная падвеска ў адрозненні ад лета, а цёпла ў адрозненні ад нашай бруднай зімы і вясны. Ой, якія Дзякуй вы вяліка, што былі з намі романтыкі. сёння. У гэту восень. Будьце з намі заўтра, а вам мы музыку прынеслі. Калі ласка, асалоду атрымлівайце ў верасні. Понаехала гостей з іншаземных областей. Не няправільна гостёў з іншаземных областёў. Вось прыехалі усе, містер, пані, пермісье, ці сеньораў і мадам, праходзіце, господа. Вось прыехалі яны, і паненкі, і паны, у край суворых катаклізмаў за сваіх капіталізмаў. Гости, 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 ёсць няма ка гости. Гости, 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 з кімсьці дзесьці, штосьці, дзесьці, штосьці. Падялі тады мужчынаў, мы ў музей вайны айчыннай. Падялі тады жанчынаў, мы на каву капучына. Усе па-рознаму балабочуць, капучыны піць не хочуць, а з музею госці ў потай знеслі пару кулямётаў. Кажыць, гэта нам карысна у змаганні з глобалізмам, а яшчэ карысна нам самагонкі па 100 грам. Гости, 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 ёсць няма ка гости. Гости, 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 з кімсьці дзесьці, штосьці, гости. Любяць гости самагонку, маюць густ даволі тонкі, бо тэкіла, рома, віскі, гэта ўсё па глобалізку. Вось развітвацца ўжо час, што ж чакайце ў госці нас, і рыхтуйце там свае. І рыхтуйце там свае. І рыхтуйце там свае. Куантро і драмбуе. Гости, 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 ёсць няма ка гости. Гости, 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 з кімсьці дзесьці, штосьці. Гости, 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 ёсць няма ка гости. Гости, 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 з кімсьці дзесьці, штосьці. Яшчэ раз. Гости, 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 ёсць няма ка гости. Гости, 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 з кімсьці дзесьці, штосьці. Гости, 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 ёсць няма ка гости. Гости, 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 з кімсьці дзесьці, штосьці. Гости, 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 хтосьці ёсць разам. Гости, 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 хтосьці, з кімсьці дзесьці, штосьці. Гости, гости, гости. Гости, гости, а зараз дискотека! Гости, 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 ёсць няма ка гости. Гости, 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 хтосьці, з кімсьці дзесьці, штосьці. Гости, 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 ёсць няма ка гости. Гости, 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 з кімсьці дзесьці, штосьці, усё! Сёння на Белсаце.